Шановне господарство, вітаю! З вами Євген і проект про баскетбол по-білоруську. У прошлых випусках я розповів вам про те, як пройшов перший раунд плей-офф NBA у Заходній конференції. А сьогодні ми крочимо на всход. Ну що, погнали! У гэты плей-офф Майамі прайшлі праз турнір плей-ін, по дорозі згубіўшы там сваю эмазорку Джиммі Батлера. Ну, як згубіўшы? Джиммі ўсю серыю нешта пісаў у соцсетках, думаючы такім спосабам, верагодна, падтрымаць сваю каманду у супрацьстаянні з найлепшым клубам рэгуляркі гэтага сезона. Ці атрымалася ў яго? Паглядзіце на галоўныя статыстычныя паказчыкі гэтай серыі, і вы самі зразумееце. Бостон зліў, прычым даволі нечакана, толькі другі матч, прайграўшы яго другую палову фларыдскай моладзі. Дабл-даблы Тайлера Хіра, 24 ачка і 14 асістаў, і Бема Адебая, 21 ачко і 10 падбораў, зрабілі сваю справу. Астатнія матчы з Селтикс выйгралі з розніцай у сярэднім амаль 20 ачкоў. Як вынік, 4-1 перамога Бостона ў серыі. З мінусаў для кельтаў можна адзначыць страту Парзінгіса, які атрымаў прыкрую траўму ў чацвёртым матчы ў цалкам бескантактнай сітуацыі. Па афіцыйнай інфармацыі Бостона, ён можа прапусціць некалькі матчаў, але ж мы з вамі ведаем, у што яны могуць расцягнуцца. А з мінусаў для Батлера, які не спыніўся са сваімі каментарамі ў соцсетках і пасля вылету Майамі, публічны наганяй ад прэзідэнта Хіт Пэта Райлі і з'явіўшыяся адразу пасля яго чуткі пра хуткі з'езд Джиммі з узбярэжжа Атлантычнага акіяна. Эх, а ён толькі гэтым летам збіраўся патрабаваць ад Райлі максімалку. А гэта моя любімая серыя з першага раунду плей-офф гэтага года, таму што яна адзіная падарыла нам 7-мы матч. Першыя два матчы прыймаў Кліўленд, і праходзілі яны прыблізна па адным і тым жа сцэнары. Кэўз на пачатку матча ствараў невялічкі гандыкап, які дазваляў ім зусім трошкі расслабіцца ў канцоўцы, але пры гэтым не прайграць. Лідарам абароны Кліўленда ў гэтых гульнях быў цэнтравы Джаред Ален. 18 падбораў і 2 перахопы ў першай, і 3 блокшоты, 2 перахопы і 20 падбораў, 9 з якіх пад шчытом суперніка, у другой гульні. Клінком жа атакі ў гэтых матчах у асноўным з'яўляўся вядома ж Донаван Мітчел. У другім матчы не без дапамогі таго ж Алена і цяжкага форварда Івана Моблі. Усё змянілася, як толькі серыя пераехала ў Арланда. Мэджык атрымалася эфектыўна выключыць з гульні ў атацы Мітчела. Ні ў трэцім, ні ў чацвёртым матчы той не дабраўся нават да адзнакі ў 20 ачкоў за гульню. А таксама адцясніць вялікіх Кліўленда ад кальца. Ды так, што ні адзін з гульцоў Кэўз, нават гаспадар трохсекунднай зоны пачатку серыі Джаред Ален, не здолеў набраць двухзначнай колькасці падбораў у гэтых матчах. І ўсё гэта прывяло да феерычных пагромаў блакітнымі свайго суперніка. Трэці матч скончыўся найвялікшай паразай каманды Загаяў у плей-офф з розніцай у 38 ачкоў. Вялікі ўклад у гэта унёс першы нумар папярэдняга драфта і навічок сезону 22-23 Паола Банкера. На ягоным рахунку дабл-дабл, 31 ачко і 14 падбораў. У чацвёртай жа гульні
Ролю лідера Magic узяв на сябе малады нямецкі форвард Франц Вагнер, які адгуляў амаль 40 хвілін і таксама адзначыўся вельмі результатыўным дабл-даблам. 34 ачкі і 13 падбораў. На працягу ўсяго 5-га матчу шалі перавагі вагаліся то ў адзін, то ў іншы бок. У атацы Арланда саліраваў Банкера. Па выніках сустрэчы на ягоным рахунку было ажно 39 ачкоў. Адказнымі ж за набор ачкоў у Кліўлендзе зрабіліся Спіда Мітчел 28 ачкоў і нарэшце трохі выйшаўшы з замарозкі Дарыус Гарланд 23 ачкі. Але ж перамогу ў гэтым матчы прынесла абарона. За 6 секунд да канца гульні Франц Вагнер з Magic мог зрабіць лік роўным, што давала б надзею як мінімум на овертайм. Але атрымаў вось гэты блокшот ад Івана Моблі. Crossover, left wing, drive to the hole, block by Mobley. What a block! І матч скончыўся мінімальнай перамогай Cavs 104-103. Шостую гульню лідар Cavaliers Донован Мітчел настолькі хацеў зрабіць апошнюю серыі, што набраў у ёй ажно 50 ачкоў, зрабіўшыся другім гульцом у гісторыі клуба пасля Леброна, які здолеў набраць столькі ў матчы плэй-оф. Але ў адсутнасць Алена, які атрымаў траўму ў 4-й гульні, падтрымаць Мітчела, на жаль, не было каму. Ды настолькі, што 4-ю чвэрць Кліўленд прайграў з лікам 30-18 і ўсе іхныя 18 ачкоў набраў Мітчел. Як вынік, перамога Magic 103-96 і 7-я гульня. 7-я гульня, у якой за 4 з хвосцікам хвіліны да канца першай паловы Cavs прайгравалі мінус 18. 7-я гульня, у якой малады лідар Magic Паола Банкера набраў 38 ачкоў. І 7-я гульня, у другой палове якой Донован Мітчел узваліў на свае плечы ўсю каманду і набраў 39, што дапамагло не проста выраўняць ход падзей, а прывесці да перавесу на карысць Кліўленда ў плюс 22 па выніках другой паловы і агульнай перамозе клуба Загаю 106-94. Дарэчы, першай за 31 год перамозе ў серыі плэй-оф без Леброна Джеймса ў складзе. Да адной з прычын паразы Арланда ў гэтым матчы, як мне здаецца, можна аднесці маладосць. Бо маладосць – гэта не заўсёды толькі большы атлетызм і трываласць на доўгіх дыстанцыях. Гэта яшчэ часам і немагчымасць справіцца з нервамі і паказваць стабільную гульню у максімальна важныя, а таму і максімальна напружаныя моманты. І калі адныя, як Паола Банкера, які, дарэчы, у гэтым матчы выступіў вельмі добра, набраўшы дабл-дабл з 38 ачкоў і 16 падбораў, а таксама зрабіўшы 3 перахопы, вучацца гэтаму хутчэй, іншым для такога патрэбны большы час. Яскравы прыклад – гэта 21-гадовы Франц Вагнер, які, напомню, зрабіўся героем 4-го матчу і агулам у гэтай серыі набіраў у сярэднім амаль 19 ачкоў за гульню, настолькі не справіўся з цяжарам адказнасці матча нумар 7, што за 35 хвілін на пляцоўцы набраў толькі 6 ачкоў, рэалізаваўшы, увага, толькі 1 з 15 кідкоў з гульні. Вось вамі прыклад таго, што вопыт таксама значыць шмат, і маладосць перамагае яго не заўсёды. Cavs узялі серыю з лікам 4-3 і прайшлі далей.